Субота 6 красавіка. Вітаю спадарства ў аб'ектыве. І ўжо пра самыя важныя тэмы бягучага выдання. Новая хваля ціску на праціўнікаў акумулятарнага заводу ў Берасці. Трэба неяк аб'ядноўвацца і праяўляць больш салідарнасці, бо калі нас шмат, тады ім складаней рабіць свае злачынствы. Затрыманне актывістаў і малітва ў Курапатах. Отче наш, который есть в небе, святися имя. Россия забараняе беларускую яловичину. Для чиновников, для директоров совхозов это удар ниже пояса. Жыхары Берасця рыхтуюцца да ўжо традыцыйнага мірнага пратэсту супраць небяспечнага акумулятарнага заводу. Заўтра і штонядзелю людзі на цэнтральнай плошчы будуць карміць птушак. Рыхтуюцца да пратэсту і сілавікі. Яраслаў Сцешык распавядзе падрабязнасці. Вось міліцыянты. У Тані тут шмат людзей. Вечер пятницы, прадмесце Берасця, вуліца Старажытная. Дадому, дзе жыве Тацяна Фесікова, прыйшлі суседзі і сябры жанчыны, каб не даць міліцыі забраць яе ў ізалятар. Тацяна, лекар-неўролаг, адна з удзельніц пратэстаў супраць пабудовы ля Берасця патэнцыйна небяспечнага і шкоднага акумулятарнага заводу. Прийти в пятницу вечером за женщиной для того, чтобы поместить ее до понедельника в ВВС за то, что она была на площади с шариками, при этом ее несовершеннолетнего ребенка поместить куда-то типа в детдом, это просто в голове не укладывается. Міліцыянты з ленінскага райаддзелу хацелі затрымаць Тацяну паводле адміністратыўнага артыкулу парушэнне парадку правядзення масавых мерапрыемстваў, а сына падлетка здаць у інспекцыю ў справах непаўнагадовых. Але ад міліцэйскага прэсінгу жанчыне стала кепска. Дзякуючы суседзям і хуткай дапамозе цяпер Тацяна не на нарах у ізалятары, але ў шпіталі ў кардыялагічным аддзяленні. Таксама учора пасля поўначы следчыя адпусцілі дадому активиста Моисея Масько, затрыманага у аўторак. Обвиняюсь в совершении преступления, предусмотренного частью 2 статьи 295 Уголовного кодекса. Обвинение не предъявлено. У аўторак інспектары ДАІ спынілі аўтамабіль Маско і запатрабавалі паказаць асабістыя рэчы, ды нібыта знайшлі ў пакеце патроны розных відаў і нават выбухоўку з дэтанатарам. На месцы хутка з'явілася аператыўная група і міліцэйскае кіраўніцтва. Подозрения не сняты, и уголовное преследование продолжается. Не исключено, что будет суд и, может быть, даже обвинительный приговор. Под следством у изолятора застаецца сын Моисея, Денис Масько. Сами обстоятельства, как это произошло, свидетельствуют о том, что, скорее всего, это такая провокация, направленная на дискредитацию его непосредственно и всего нашего мирного протеста против аккумуляторного завода. Нас хотят так запятнать, делать террористами в глазах остального общества. У следчым камітэце заяўляюць, што ў машыне праціўніка акумулятарнага заводу знайшлі боепрыпасы да розных пісталетаў, винтовок, карабинов и стрельбов. То, что нашли у Моисея Степановича, это была фальсификация, то есть дело сфабриковано. То, что Моисей зараз на свободе, то, что Фесіку учора не затрымалі, гэта солідарнасць народа. Я лічу, что таму трэба неяк аб'ядноўвацца і праяўляць больш салідарнасці, бо калі нас шмат, тады ім складаней рабіць свае злачынствы. Моисей Масько і Тацяна Фесікова сябры ініцыятыўнай групы супраць пабудовы акумулятарнага заводу iPower. Актывісты больш за год ладзяць законныя мірныя пратэсты супраць заводу. Яны сабралі каля 40 000 пратэставых подпісаў, але і ў Берасці, і ў Менску улады адказалі на пратэст грамадзянаў не дыялогам, а рэпрэсіямі. Яраслаў Сцешык, Белсад. Курапаты – гэта не толькі сімвал сталінскіх рэпрэсій у Беларусі. Для сям'і Тацяны Артёменкі гэта месца масавых расстрэлаў, асабісты боль. Тут ляжаць ейная прабабуля. Блізкія лічаць, што жанчына пацярпела за веру. Яны не могуць прыняць, што ў наш час на месцы яе пахавання знішчаюць крыжы. Вольга Чайчыц працягне. Трагедыя, якой немагчыма забыць. 1937. Без тлумачэння прычынаў, без следства. Прыехаў чорны варанок НКВД, сказалі збірацца. Тацяніна бабуля заўжды плакала, калі распавядала пра сваю маці Рузалію Ржеўскую. Вот бабушка потом всегда вспоминала в моем детстве.
что она собирается, дети у нее спрашивают: мама, куда ты? Ну, как бы так страшно было. Незнакомые люди, там вот машина. Она говорит: ну, детки, не переживайте, я скоро вернусь. Яе расстралялі ў курапатах. Сваякі гэтак і не даведаліся, у чым злачынства Розалии. Естественно, это был донос, скорее всего. Может быть, из-за религии, потому что была вот бабушка была такая верующая, семья была верующая, они были католики. Ну, в деревне как бы больше, может быть, православных было. Ну, возможно, не из-за этого, возможно, по какой-то другой причине. То есть, ну, самое главное, что мы не знаем правды. Дакладная інфармацыя аб колькасці ахвяраў сталінскіх рэпрэсіяў расстраляных у курапатах няма. Улады не дазваляюць правесці паўнавартасныя раскопкі. Таксама не пускаюць у архівы КДБ. Это писатели, министры, деятели культуры, науки, но действительно 80-90% это простые рабочие и крестьяне. Беспартийные, без образования. Их расстреливали в разных как бы операциях. Была кулацкая операция НКВД, была польская операция НКВД. В основном статья антисоветская агитация, польский шпион, литовский шпион, японский шпион. Самые абсурдные вещи, которые действительно были ничем не доказаны. Это люди были расстреляны несправедливо. Пасля таго, як праўда пра курапаты была адкрытая, неабыякавыя беларусы на працягу 30 гадоў неслі ва ўрочышча крыжы, стваралі народны мемарыял. Але 4 красавіка пачалося так званае добраўпарадкаванне. Працы ідуць вельмі актыўна. Слупкі пад плот стаяць ужо па ўсім перыметры курапатаў. Працуюць адразу рабочыя ў некалькіх месцаў. Усё ахоўваецца міліцыяй. На ўсіх пад'ездах стаяць міліцэйскія машыны. Таксама шмат ціхароў, якія проста ходзяць і назіраюць за тым, што адбываецца. Падчас працаў дэмантавалі 70 крыжоў, усталяваных грамадскімі актывістамі. У першы дзень затрымалі 15 чалавек, якія спрабавалі супрацьстаяць вывазу крыжоў. Пазней іх адпусцілі, але затрымлівалі паўторна. У ізалятары застаюцца Павел Севярынец, Ольга Мікалайчык і Максім Вінярскі. Святися імя Твоє, прийди володарство Твоє, будь воля Твоя. Кожны дзень о 19 гадзіне ў курапатах праходзіць малітва. Мікалай Статкевіч заклікаў заўтра, 7 красавіка, о 12 гадзіне выйсці з малітвай да кафедральнага Святадухава сабору ў Менску. Дзяржава знішчае народны мемарыял памяці ахвяраў сталінскіх рэпрэсіяў, ствараючы помнік. Помнік злачынствам, якія чыніць дзяржава над сваім народам. Вольга Чайчац, Белсад. У Менску эвакуявалі гандлёвы цэнтр галерэя. Прычына – ананімнае тэлефанаванне ў міліцыю і паведамленне пра выбуховае прыстасаванне. Будынак гандлёвага цэнтру адчэплены, працуюць сапёры. 31 сакавіка праз паведамленне аб мінаванні эвакуявалі чыгуначны вакзал, гандлёвыя цэнтры Галілея і Замак. Сябры ды паплечнікі з аб'яднанай грамадзянскай партыі узгадалі сёння Геннадзя Карпенку. На магілу вядомага палітыка і грамадскага дзеяча прынеслі кветкі. Віцэ-спікер Вярхоўнага Савету, старшыня маладзечанскага выканкаму, старшыня нацыянальнага выканаўчага камітэту, член-карэспандэнт Нацыянальнай акадэміі навук, прафесар Геннадзь Карпенка раптоўна памёр у 49 гадоў, 6 красавіка 1999 году. Карпенко быў вельмі аўтарытэтным чалавекам у розных сферах, і ў творчасці, і ў навуцы, і ў палітыцы, і наогул ён паказаў, што маладзечне можна зрабіць тое, што ніколі да яго не рабілі. І зараз застаўся фестываль там, але Карпенко ўжо не ўзгадваць, бо баяцца. Лукашенко яго вельмі баяўся. Эта смерть до сих пор вызывает вопросы, учитывая новейшую историю Беларуси, учитывая всю череду, начиная со смерти Геннадия Дмитриевича, и дальше Захаренко, дальше Гончар, и учитывая репутацию наших силовых структур, мы можем сказать, что, скорее всего, это было убийство. Паплечнікі Карпенкі лічаць, што на прэзідэнцкіх выбарах 2001 палітык мог бы скласці рэальную канкурэнцыю Александру Лукашэнку. Абставіны смерці апазіцыйнага палітыка невядомыя дагэтуль. Удава і дзеці Геннадзя Карпенкі пасля пераследу і прэсінгу з боку ўладаў змушаныя былі выехаць у Нямецчыну, дзе атрымалі статус палітычных уцекачоў.
Чарговая забарона ад Рассельгаснагляду. Цяпер на ўвоз ялавічыны на костцы і жывога быдла з краінаў, якія не маюць статус міжнароднага эпізаатычнага бюро. Адметна, што сама Расія гэтага статусу пакуль не атрымала. Пад забарону трапіла буйная рагатая жывёла з Беларусі і Казахстану, хоць гэта не адпавядае дамовам Еўразійскага эканамічнага саюзу. У выніку цяпер пад забарону 70% ялавічыны, якую мы прадаем у Расію. Больш падрабязнасцяў у Яна Вярбіцкага. Навіны аб знішчэнні або вяртанні ў Беларусь з Расіі прадуктаў з'яўляюцца ці не штотыдзень. Толькі сёлета расійскія кантралёры знішчылі або вярнулі больш за 20 тоннаў беларускага мяса, 44 тоны малака і малочных прадуктаў і нават 640 кілаграмаў марожаных цвыркуноў, а таксама 264 тоны іншых харчоў. І вось цяпер чарга ялавічыны на костцы. У нас перспективы тают с каждым днем, поэтому ничего неожиданного. Для чиновников, для директоров совхозов это удар ниже пояса. Прычына чарговай забароны беларускіх харчоў з боку Расіі – жаданне ўсходняй суседкі далучыцца да міжнароднага эпізаатычнага бюро. Адна з умоваў – абмежавання гандлю з краінамі, якія статусу МЭП не маюць. Расія сапраўды хоча атрымаць гэты статус дзеля таго, каб экспартаваць сваю ялавічыну, асабліва ялавічыну высокай якасці. Але з другога боку, верагодна тое, што Расія гэтым спосабам проста хоча абараніць свой рынок ялавічыны, а тут ім ліку саюзнікаў па Еўразійскім эканамічным саюзе. Эксперт з Москвы лічыць, што абмежаванне гандлю з краінамі-хаўрусніцамі не паўплывае на расійскі рынок. В прошлом году импорт всего объема производства мяса в России, наверное, там не больше 5% превысил. Это означает, что в ближайшие, наверное, 3-4 года полностью будет закрыта проблема по говядине в стране. И это, конечно, приведет к тому, что белорусская продукция на российском рынке будет испытывать довольно большие проблемы. А якія праблемы будзе мець айчынны аграрна-прамысловы комплекс у сувязі з новай расійскай забаронаю? Эфект ад гэтай забароны для Беларусі, калі яна будзе выконвацца, гэта сотні мільёнаў долараў. Гэта вельмі вялікія страты, это 1% пункт ад экспорту. І гэта больш, напрыклад, чым закладзена ў сёлетнім бюджэце на медыцынскую абарону насельніцтва. Але ўлады гэткага песімізму эксперта не падзяляюць. Прадстаўнік Міністэрства сельскай гаспадаркі Алексей Богданаў заявіў, што ў сувязі з забаронай прадпрыемствы пачнуць самыя апрацоўваць мяса, то бок эмбага пойдзе нам толькі на карысць. Ян Вярбіцкі, Белсат. І завітаем у Карею на Сеул Мотор Шоу 2019. Канцэптамі ды новымі серыйнымі аўтамабілямі адзначыліся ўсе буйныя аўтавытворцы і ўдзельнікі, якіх назбіралася больш за 200. Аднак галоўнай адметнасцю сёлетняй імпрэзы стала вялікая колькасць электрычных аўтаў і гібрыдаў, а таксама транспарту з сістэмамі штучнага інтэлекту. Самыя незвычайныя экземпляры тэхнікі без каментара. Такімі былі асноўныя навіны дня. Выданне працягне прагноз надвор'я на заўтрашні дзень і мой калега Дмітрый Суханович з навінамі спорту. А ў студыі працаваў Кірыл Смеглікаў. Добрага вам вечару і